што может не заўсёды зачапіць. Прывітанне. Так, значыць, пакуль я сам... Окей, трэба пачаць нармальна. Так, усім прывітанне, з вами Михаил, і мы пачынаем гэты 9-й на сёння выпуск практычнай сацыятэхнікі. Як звыкла, у нас есть госць, трошки пазней госць прадставіць сябе сам, а я пакуль распавяду, куды вы трапілі. Ось, я Михаил Волчак, яшчэ раз сацыятэхнік, і тут я гутару пра супольнасці з розных бакоў, гутару з людзьмі, практыкамі, якія мелі досвед доўгі ці толькі пачынаюць, але гэта збольшага людзі, якія вось пагружаны ў гэты працэс. Што вы можаце, вы можаце на маім канале ўбачыць, як гэта ўсё адбывалася ў папярэдніх выпусках. Гэта такія размовы на дваіх, звычайна. Я задаю пытанні, частка пытанняў імправізаваных, частка пытанняў падрыхтаваных, вось, што цікавага. Вядома, гэта апошні наш прагляд наше уключэнне, размова з серыі лета 2026, вось з Пятром Маркелавым. За мінуту ён будзе ўсё распавядаць пра сябе, але яшчэ будзе, я ўжо падрыхтаваў шмат размоваў, як шмат, гэта 3 звычайна размовы на восень, таму працяг будзе. Ну і яшчэ хочу распавесці пра вось кнігу. Як звычайна, вы можаце яе пагартаць у маім блогу, першых некалькі частак, я выклаў там уводзены першую тэму. Гэта таксама кніга пра супольнасці, якая падсумоўвае мой досвед, якая дае магчымасць размаўляць пра супольнасці, дадае свой слоўнік. Гэта слоўнік не ад бізнеса, гэта слоўнік не ад якіх-небудзь такіх класічных, назовем так, палітычных ці сацыяльных тэорый. Гэта слоўнік ад зямлі, умоўна кажучы, ён нарадзіўся ў практыцы таксама. Вось, таму, каму цікавы супольнасці, будаванне іх, гадаванне, я бы сказаў дакладней, вітаю вось на старонках маёй кнігі, і заўсёды буду рады нейкаму зваротнай сувязі, нейкім фідбэкам, і падобным рэчам. Вось, і таму, калі у вас узнікаюць тэмы для нашых наступных размоваў, вы, канешне, можаце пісаць мне, я лёгка знаходжуся ў сацыяльных сетках, і мы можам штосьці падрыхтаваць разам. Вось, у мяне, ў прынцыпе, ўсё. Я буду, магчыма, рабіць нейкім рэкламнай паўзы на працягу нашай размовы, але вось, Пётр, распавядзі пра сябе, чаму ты трапіў у маю размову, у гэты маленькі такі бурбалку пра супольнасці. Хто ты ёсць, вось, і чаму табе цікавы супольнасць? Так, прывітанне ўсім, прывітанне, Михась. Яшчэ раз, дарэчы, віншую з рэлізам кнігі, ўжо ведаю, каля года гэта адбылося таму. На жаль, да гэтага часу не давялося дайсці да яе, але абавязкова хачу азнаёміцца, бо это вельмі цікавая тэма для мяне. Я ведаю, што ты таксама ўжо даволі даўно займаешся супольнасцямі. Я таксама, апошні год такі быў насычаны, таму пакуль не дайшло. А так, што пра сябе, вось беларус, змагар, распрацоўшчык, актывіст. І таксама зараз даследчык, даследую грамадзянскую супольнасць, давер да арганізацыяў, да тэмаў, такія тэмы. Вось зараз працую над наступным даследаваннем, дзе хочу паглядзець, якім чынам, як беларусы звязваюць пэўныя чыннікі арганізацыяў з даверам да іх. То бок, напрыклад, ці ёсць арганізацыі публічная справаздачнасць, ёсць арганізацыя веб-сайт, ці арганізацыя зарэгістраваная. Вось, наколькі все гэтыя розныя чыннікі ўплываюць на давер да гэтай арганізацыі па меркаванні беларусаў. Там таксама такі маленькі анонс, пакуль што яшчэ на пачатковых стадыях, але плануем гэтым займацца бліжэйшы год. Вось, а наконт кам'юніці, так, напэўна, першая супольнасць, якую да стварэння якой я далучыўся, гэта быў рух «Дзея», такі быў рух, дзе мы прасоўвалі беларускую мову, культуру. Вось, і пасля я таксама пачаў займацца тэмай 328, і, на жаль, у «Дзеі» не было месца для гэтай тэмы, і таму мы... Якой тэмай ты пачаў займацца? Тэмы 328, тэмы вязняў па артыкуле 328 за спажыванне ці зварот кантраляваных рэчываў. І мы ўтварылі «Легалайз Беларусь» рух у 2017 годзе, якраз вакол гэтай тэмы, бо у той момант не было ніякай публічнай арганізацыі, якая б адвакатавала за змягчэнне беларускай наркапалітыкі.
бо реально востра стаяла і да гэтага часу, в прынцыпе, стаіць гэтая праблема. Вось, і, ну, з супольнасцю да гэтага часу Беларусь існуе. Ну, і 19 годзе мы стварылі моладзевы блок. Таксама да гэтага часу супольнасць існуе. У іх, дарэчы, ёсць вельмі ну, вось і зараз я жыву ў Вільні, і год таму на заўтра будзе гадавіна мерапрыемства. І ўжо год у нас працуе такая прастора беларуская, нефармальная, моладзевая, можна сказаць, ліберальная, творчая, для беларусаў у Вільні, адкрытая, называецца «Золак». А у моладзевага блока ёсць такая сястрынская прастора у Познані, якая называецца «Пакой 202». І вось якраз стварэнне «Золака» было інспіравана якраз вось гэтым пакоем 202 ў Познані. Это літаральна маленькі пакойчык такі, але, ну, ён кожны куток просто прасягнуты беларушчынай. І калі будзеце ў Познані, завітвайце. Окей. Дзякую, ведаеш, я адразу, мне тут шэраг пытанняў з'явілася з гэтым. Добра, што не пакой 101, можа быць, ты маеш як бы асацыяцыі, што значыць 101 пакой, не? Гэта з гэтага Джорджа Оруэлла, так, 1984, там усіх заводзілі ў пакой 101, але тут 202, не ведаю, ці гэта у іх супала, ці это яны вырашылі как бы прарэфлексаваць. Гэта і этот мем про тое кшталту нешта 101, это значит, што водны курс, то бок это з Оруэлла пайшло, так? Ну, я не ведаю дакладна, які ты мем маеш на ўвазе, але вось гэта... Напрыклад, кажуць Economics 101, ці там Machine Learning 101. Так, я зараз разумею. Ведаеш, я не даследаваў менавіта вось гісторыю ці звязанае, але тое, што я памятаю, што 101 з Оруэлла... Ясно. Вот цікава, што ты менавіта гэта запомніў. 202. Ну да, я недавно, не так давно, там пару год назад перачытваў там у англійскай версіі, таму памятаю гэты нумар. Окей. Тады, да, дзякуй, што зрабіў гэта інтра. У меня вось ты узгадаў гэта даследаванне па даверу. Дарэчы, цікава, ну это так на будучае, да, што калі там будзеш, ну, прэзентаваць, як я разумею, таксама захочаш гэта, то пішы, можа, што там мы яшчэ прыдумаем, таму што у супольнасцях вось гэты давер, гэта адна з, насамрэч яна ў грамадстве, да, адна з цэнтральных рэчаў, там персанальны давер ці калектыўны давер да чаго-небудзь, да, такі як бы не ведаю так сярэдні, як это назваць. Гэта, ну, цікавы кірунак размовы, таксама, можа, мы сёння таксама гэты давер так ці іначай будзем разглядаць, да. А вось, і звычайна я на пачатку задаю ўсім пытанне пра вось гэту дэфініцыю, да, здэфінюй, бо важна як бы праз што супольнасць як бы з тваёй практыкі, да, таму што я маю сваю, я напісаў вось 600 сторонак пра гэта, да, і там з розных бакоў гэта ўсё прайшоў, а мне цікава менавіта ось што, як ты дэфінюеш для сябе супольнасць? Так, ну, супольнасць шырокі панятак, так, мы ведаем, што супольнасці мы можам называць групы любога тыпу, гэта могуць быць працоўныя супольнасці, сям'я гэта таксама супольнасць. Ну, можна сказаць, я, в прынцыпе, разглядаў бы як супольнасць у шырокім сэнсе. І ці нават супольнасці сяброў, проста група сяброў, ці нейкія супольнасці якраз сацыяльнай ці грамадскай мэтай. Так, і, ну, напэўна, мы з табой будзем казаць пра іх. Ну, то бок, гэта розныя рэчы могуць яднаць гэтыя супольнасці, і часта гэта хутчэй букет гэтых рэчаў, так? Але, ну, калі казаць пра доўгатэрміновае існаванне супольнасцяў, то, ну, напэўна, з майго досведу, што я бачу, то гэта дзве рэчы вельмі важныя для доўгатэрміновага існавання супольнасцяў. Гэта міжасабовыя сяброўскія сувязі паміж удзельнікамі гэтай супольнасці, то бок, значыць, што людзі проста сябруюць, ім добра побач. І другое гэта каштоўнасці. Калі у людзей агульныя каштоўнасці, то нават калі яны не сябруюць, яны могуць ставацца разам, так? Ну, вось гэта такія дзве рэчы, якія вызначаюць існаванне супольнасці ў доўгатэрміновай перспектыве. Як працуюць супольнасці, да? Ну, то бок, як мы іх вызначаем? Ну, такога некае тэкстбук вызначэння, напэўна, не мае сэнсу зараз даваць, мы ўсё ж таки проста абмяркоўваем, да? Разважаем, шмат ёсць вызначэнняў. Ну, калі казаць пра тое, што якія функцыі, да, вызначым супольнасці праз функцыі, якія яны выконваюць, і для людзей, для іх сябраў. Ну, па-першае, гэта peer-group, то бок група роўных, дзе людзі могуць абмяркоўваць ідэі, атрымоўваць зваротную сувязь, атрымоўваць фідбэк.
дзе яны могуць шукаць новых сяброў, да? То бок для нетворкінгу. Калі чалавек не хоча ісці дома, ён хоча, ну, яму трэба, карацей, перагруп. Далей супольнасці могуць з'яўляцца рэсурснымі цэнтрамі, да? То бок просто Паўтары апошні шатэ. супольнасці таксама можна разглядаць як рэсурсныя цэнтры, якія могуць дапамагаць людзям самарэалізоўвацца праз нейкі агульны рэсурсы, праз нейкі агульную прастору. Вось, в прынцыпе, і іншыя рэчы, ну, гэта асноўныя рэчы, якія вызначаюць супольнасці, так? Ну да, цікава, ты вось заўважыў, гэта сям'я, да, як супольнасць. Я таксама насамрэч лічу, што гэта адна з там супольнасць агульнага быта, да, калі так на такой больш, назовем такой, маёй тэрміналогіі, да, але цікава, ведаеш, вось гэтыя карпорацыі, да, такія, які складаюцца там з тысячаў людзей, да, вось там нават десяткаў тысяч, у асноўным айтішныя, яны вось, ну, я колькі чытаю ці там назіраю на тым жа LinkedIn, калі там людзі пачынаюць рэфлексаваць, да, што вот наша, мая там кампанія ці там карпорацыя вось як бы прамуе вось гэту супольнасці. Да, што кшталту вот сям'я, мы адна сям'я там з тысячы людзей. Вось, ну і такі цікава спекуляцыя, да, чаму я звычайна пытаю гэту дэфініцыю, да, такую, магчыма, яна будзе нейкая там, ведаеш, вельмі непадобная на то, што я маю, таму што гэта слово як бы вельмі эксплуатуецца, да, вельмі часта. Я вось сёння, напрыклад, чытаў навіну, і там літоўскі нейкі там функцыянер, ну, у сэнсе чыноўнік ці там стоп-левела, можа быць, штосьці з міністэрствам замежных спраў звязана ці штосьці падобнае, вось сказаў, што яны даюць магчымасць там беларускім супольнасцям развівацца, да. Вось, ну і цікава, менавіта вось так гэта пераклалі. Я не ведаю, як там на літоўскай мове гучала, але можа быць, так і было сказана, вось, літоўцамі, і гэта цікава, таму што там быў у кантэксце дыяспоры, розных арганізацый, падобнага. Да, і вось тут вось ужылі такое слово, да, даюць супольнасцям развівацца. Я, конечно же, зачапануўся за гэта. У меня такой трохі Што я мелі на ўвазе, да? Яны нас не шапаюцца, яны падтрымліваюць фармальныя арганізацыі. Але шчыра кажучы, ведаеш, калі, напрыклад, у бізнесе прысутнічае слово, напрыклад, стварыць супольнасць вакол прадуктаў, у меня ўзнікае больш пытанняў, чым да гэтага чыноўніка з літоўскага, ну, з літоўскага ўраду, да? Вось, таму што вось супольнасць вакол прадукта, вось, пракаментуй. Ты как бы адчуваеш вось гэту супольнасць, тое, што ты здэфіняваў вакол нейкага прадукта ці сервіса? Так, такое таксама магчыма, і думаю, на гэта будзе павялічвацца попыт, асабліва калі стварэнне і кіраванне супольнасцямі не будзе такой цяжкай складанай задачай. Зараз мы ведаем весь свет гудзіць пра агентаў і LLM-ак, і мы ведаем, што першую задачу, якую яны рашаюць лёгка, гэта якраз менеджмент. Таму менеджмент зараз супольнасцяў будзе вельмі простой задачай. А так, канешне, кампаніі хочуць, каб былі супольнасці, якія былі асацыяваныя з прадуктам. Ну, яны, зноў ж такі, яны могуць стварыць супольнасць, якая будзе выконваць нейкія функцыі для яе ўдзельнікаў. Напрыклад, peer group, да, людзі, які карыстаюцца аднім і тым жа прадуктам, магчыма, яны, ну, магчыма, сярод іх ёсць якія подгруппы роўных, допустим, так? Як мінімум, яны могуць знаёміцца і шукаць новых сяброў, нетворкацца, так? Магчыма, яшчэ нейкія функцыі супольнасці, якія я не згадаў, яны змогуць задавальняць, да, удзельнікаў для гэтай супольнасці. Ну, ясна, што гэта не вельмі глыбокая, так сказаць, супольнасць, то бок, ну, на які понт быць удзельнікам супольнасці, там, hand and shoulder, да? Ці там, ну, хаця, калі гэта ўжо нейкая гульня, напрыклад, так, то мы ведаем, як зацягваюць гульні людзей. І што гульні самі па сабе. Часта, ну, мультиплеерныя гульні, это, в прынцыпе, такія супольнасці, так? Бо людзі там, ну, просто па факце таго, што яны разам гуляюць, разам узаемадзейнічаюць, ну, таксама, в прынцыпе, спрыяюць, да? Могуць спрыяць стварэнню лічбавых супольнасцяў. Напрыклад, была такая гульня, вельмі класная, я лічу, E-Republic. Гэта, да гэтага часу, дарэчы, існуе. Это кшталту сімулятор краіны. Там можна было, ну, ваяваць, канешне, але былі выбары, і былі нейкая эканоміка, і былі патчы-ачівкі,
і людзі там стваралі свае супольнасці, яны нават ну, мы ведаем, што як гэта адбываецца, не толькі гэтая гульня, шмат дзе людзі выходзяць потым у рэальнае жыццё. Таму што чаму? Таму што гэта гульня, нейкі прадукт, ён стварае гэтую прастору, каб супольнасць утварылася, да? Ну і, канешне, спрыяе яе ўтварэнню, бо гэта важна для бізнеса. Таму думаю, што можна і так разглядаць супольнасці, як... Ну, глядзі, я хочу тады зрабіць так трохі как-то цофнуцца, як палякі называюць, да, што хочу зрабіць крок назад. Калі мы можам назваць усё супольнасцямі, то ці не знікае ў гэтага слова сэнс, тому што разумееш, да, як толькі мы губляем мяжу дэфініцыі такой, як бы, ну, інтэлектуальнай, я з табой як з даследчыкам размаўляю, да, зараз, ось, то тады мы губляем межы мыслення, да, чагосьці, ці нават будавання чагосьці, тому што дом мае межы, да, і вось, калі мы будуем дом, мы ж не покрываем усю планету, да, ці увесь сусвет гэтым домам, мы покрываем маленькую там 100 квадратных метраў, напрыклад, да, ось зямлі, і будуецца такім чынам гэты дом. Ось, і тут пытанне, ось, калі мы можам пад супольнасць дадаць нейкае слово, і гэта будзе значыць все, ці яно мае нейкі, што ў ім застаецца. Ты, канешне, вот выказаў на пачатку, што ёсць нейкія сяброўскія адносіны. Супольнасць — гэта некая устойлівая група людзей. То бок, ну, давай падыскутуем. То бок, я б сказаў, што я б не даваў некага больш вузкага вызначэння, я б сказаў, што супольнасць — гэта, ну, даволі устойлівая група людзей. Устойлівая значыць, што ёсць паміж імі перыядычныя ці перыядычныя нейкія кантакты, да, групавыя, сеткавыя. Вось, і існуе гэта група ў часе як супольнасць, менавіта праз тое, што яна выконвае функцыю для кожнага асобнага члена, сябра гэтай супольнасці. Вось, а што ты думаеш? Ці не будзе з'яўляцца, ну, супольнасць вакол нейкай гульні, напрыклад, супольнасцю ў тваім вызначэнні? Ну, ведаеш, мы, насамрэч, я цалкам згодзін, што вакол чагосьці можа ўзнікнуць супольнасць, да, і вакол гульні, і вакол музыка ўзнікаюць, і вакол, не ведаю, там, нейкіх рытуалаў, да, іх можна пашырыць амаль на ўсё, да, і хобі там маюць супольнасцю, умоўна кажучы, супольнасці насамрэч усюды, але вось як яна будзе дэфінявацца, таму што, да, мы сёння яшчэ пагутарым там пра арганізацыі, фармальныя арганізацыі, вось гэтыя гісторыі, да, і таму я хачу задэфіняваць так больш-менш, разумееш, зразумець межы гэтага нашай з'явы, да, якой мы сёння размаўляем, і тады ісці далей. І таму я зараз дадам трохі аганьку да гэтага прадукта, супольнасць вакол прадукта, да. Тады у мяне пытанне, калі вось ты кажаш, напрыклад, да, што супольнасць можа быць вакол прадукта, тады супольнасць гэта аб'ект ці суб'ект? Ось, на твоє меркаванне. Ці яно може бути усімі суб'ектами? Не, яно не абавязкова будзе, как бы, ну, можна так залежыць ад таго, як ты хочаш разглядаць. Але калі ты пытаеш, ці заўсёды ёсць мэта у супольнасці, то не, да? Не заўсёды у супольнасці ёсць мэта. То бок, напрыклад, яно не будзе суб'ектам у выпадку, калі гэта, ну, такая проста, как бы, простенькая супольнасць, грубо кажучы, вакол некага простенькага прадукта. Наўрад ці ў яе будзе некая самастойная, свая мэта. То бок, але, в прынцыпе, ўсё роўно можна разглядаць пра супольнасць. Калі мы ўжо кажам пра нейкія мэты гэтай групы, то ўжо тады мы рухаемся да арганізацыі, так? І ўжо, в прынцыпе, не будзе з'яўляцца, напрыклад, такая супольнасць, ну, арганізацыі. Ну і таксама ясна, не будзе суб'ектнасці праз тое, што яна проста датасаваная да нейкага прадукту. Ну, цікава. Бачиш, що, ну, окей, я тоді прийму для нашої розмови таку рамку, да, що вона може бути і так. І що, ти видиш, я ось розумію, що суб'єкт може існувати без докладної мети. Ось. Умовно кажучи, коли ми, ну, питання дефініції суб'єкта, да, суб'єкт обов'язково мусить мець нейкую мэту ці не, да, ось, і таму калі абавязкова, то значыць да, ось, як ты кажаш, да, ну, тады як бы прымаем гэту рамку размовы, а калі не абавязкова, то тады я далей задаецца, нават тыя, хто спажывае прадукт, да, што вось мы маем на ўвазе, да, пад
тыя хто спажывае, напрыклад там карыстальнікі гэтага, напрыклад нейкіх аўтамабіляў, да, ось ці там нейкіх марак. Ну конечно ёсць суб'ектнасць нават калі няма мэты, бо мэта можа з'явіцца. Ну слухайце, гэтая супольнасць вакол прадукту можа пачаць патрабаваць, напрыклад, змяніць прадукт там ці нешта такое. Ну конечно ёсць пэўная суб'ектнасць. Окей. Можа быць, ці можа быць хутчэй, да? Не заўсёды яна ёсць, але яна можа быць. Окей, добра. Так, пачуў цябе. Окей. Ну, вось яшчэ трохі вернемся зараз к твайму даследаванню. Цікава, оно таксама будзе звязана з нашай размовай. Ты кажаш, як беларусы фарміруюць давер, да, да розных арганізацый, а вось твой фокус даследавання ляжыць у беларусаў якія ў дыяспары, ці таксама... Я хочу зрабіць апытанне сярод тых, хто жыве ў Беларусі, як і першая частка, як першая фаза. Першая фаза, калі што разглядала то, як беларусы ставяцца да замежнага фінансавання на розныя тэмы. Там было 25 тэмаў. Мы знайшлі тэмы, якія беларусы не хочуць, каб фінансавалі замежныя донары. Знайшлі тэмы, якія беларусы за тое, падтрымліваюць, каб фінансавалі замежныя донары. Вось. Што можа быць інтарэсна для арганізацыі беларускага трэцяга сектара і донараў. Окей, добра. Можаш разгарнуць тады вось твоей практыкі? Ты ўзгадваў ідзею і 328, да, вось гэты і золак, і моладзевы блок, і яшчэ легалайз. Умоўна кажучы, такой даволі портфоліо такіх, да, ці CV, да, в твоем актывізме даволі вялікае. Можаш узяць якую-нибудь з гэтых, назовем так, з'яў, пакуль не буду называць, што гэта, да, з гэтых з'яў, і што ты лічыш найбольш адпавядае твайму сённяшняму разуменню супольнасці, і апісаць, як гэта стваралася, может быць так, ну, з тваёй пазіцыі, да, як вось ты там, што гэта было, ну, вось там, не ведаю. Я думаю, самая моцная супольнасць да стварэння якой далучыўся, гэта ўсё ж такі Легалайз Беларусь, бо гэта была сапраўды супольнасць адзіная, да гэтага часу супольнасць, ну, можа быць уже не адзіная, але такая адзіная, публічная, потым яшчэ з'явілася дарэчавых, гэта наркафемінісцкая ініцыятыва пару гадоў таму. Але доўгі час Легалайз Беларусь з'яўлялася адзінай арганізацыяй, якая збірала людзей, якія публічна гатовыя былі адстойваць сваё права куріць траву, што называецца. А дакладней, адсутнасць такіх жорсткіх пакаранняў за злачынствы без ахвяры, да, за правапарушэнне без ахвяры, якімі з'яўляецца спажыванне кантраляваных рэчываў. І менавіта таму, што не было нейкай іншай арганізацыі, яна сабрала вельмі шмат новых людзей, якія не былі раней уцягнутыя ў нейкія арганізацыі трэцяга сектара Беларусі, класычныя. Да? І дазволіла ім, да, аб'яднацца. І мы аб'ядналіся менавіта на паставе каштоўнасцю, так? Каштоўнасць дэкрыміналізацыі таго, што чалавек не павінен ісці ў турму за маленькія колькасці кантраляваных рэчываў. І вось якраз гэтая каштоўнасць, мы шмат разоў пра гэта размаўлялі з гэтай супольнасцю, ў межах гэтай супольнасці. Мы вызначылі гэтую каштоўнасць, і мы яе камунікуем, працягваем камунікаваць, працягваем яе памятаць. Вось, то бок наяўнасць каштоўнасці вельмі важна. Ну, далей, зноў ж такі, у нас не было ніякага праектнага фінансавання першыя гады дзейнасці. Літаральна мы там увесь час атрымалі толькі, ну, пэўную суму грантаў, там 3 гранты на тыя школы, якія рабілі. Так, збольшага, ну, гэта былі, ну, не грантавае фінансаванне, але вольнае фінансаванне, так? Таксама з боку буйных арганізацый. І, ну, пра гэта я хочу сказаць, чаму так гэта вельмі было карысна і вельмі дапамагло нам стаць такой супольнасцю. Гэта тое, што была магчымасць запытваць гэтыя reimbursements. Ёсць такая арганізацыя Students for Liberty, і яны сваім сябрам прапануюць магчымасць, ну, спачатку запоўніць рэквест. Напрыклад, я хочу арганізаваць такое-то мерапрыемства. Мне трэба грошы на аренду памяшкання і там гарбатку і каву. І потым пасля такое мерапрыемства, то бок ніякіх грошай там за аплату, такога ніколі нельга было запытаць. За працу. Гэта заўсёды пакрыццё нейкіх, ну, такіх выдаткаў, без якіх немагчыма правесці івэнт. І гэта якраз нам вельмі дапамагала. Вельмі дапамагала, яшчэ раз скажу, бо гэта, ну, чым адрозніваецца да звязанае фінансавання ад вольнага фінансавання.
звязанае фінансаванне, гэта тое, калі працуе фандрейзер, месяцамі шукае нейкі грант, падаецца, там грант апрувяць, яны яго удакладняюць, потым ёсць спіс актыўнасцяў, якія трэба зрабіць, у пэўныя таймфреймы, все, короче, рэгламентавана, все, ёсць паказчыкі, бо гэта вельмі такая рэгламентаваная праца, якая не заўсёды пасуе, да, не пад усе тэмы пасуе і часта проста не можа задавольніць інтарэсы гэтай супольнасці. А калі ёсць вольнае фінансаванне, гэта значыцца, што ёсць умоўна тое, што было Students for Liberty, гэта вольнае фінансаванне. Хаця гэта не то, што нам задонацілі, у нас это былі грошы ў распараджэнні, але нешта пасярэдзіне і што працуе цудоўна. Я вельмі хацеў бы, каб такога было больш у Беларусі, бо гэта вельмі класная схема, якую я хочу прасоўваць. Яно дазволіла рабіць нам тое, што мы хочам у моменце, тое, што мы бачым патрэбна у моменце, да? Таму што, напрыклад, вот сёння нешта здарылася, ты хочаш заўтра забіць які пікет. Табе трэба набыць там расцяжкі, там шукаваць улёткі. Ніколі, калі гэта грантавае фінансаванне, ты гэта не зробіш. Таму што зацверджанне нейкіх зменаў, калі магчымае, то гэта зойме можа заняць тыдні, месяцы. А калі ёсць вольнае фінансаванне, то гэта магчыма. І гэта проста кілер фіча. Вось. Вось, то бок дзве гэтыя рэчы, я думаю, самае асноўнае, напэўна. Тое, што это людзі аб'яднаныя каштоўнасцямі, тое, што было вольнае фінансаванне. Напэўна, трэця рэч – гэта все ж такі магчымасць жывых кантактаў. Гэта вельмі моцна счэплівае, звязвае людзей, наяўнасць фізічнай прасторы, дзе людзі могуць збірацца і камунікаваць як звычайныя людзі, а не праз інтэрнэт. Гэта заўсёды вельмі каштоўныя такія кантакты, і мы мелі такую магчымасць. У Мінску была хата 1863, это просто драўляная хата, дзе жыў чалавек, Ягор Віняцкі, 1 хвіліна ад станцыі метро Грушаўка, і ён дазваляў праводзіць там таксама быў асобны пакойчык. Сустрэчы нейкія, пленэркі, мерапрыемствы, там было таксама і нейкі дворык. І вось таксама гэта вельмі было важна. Вось это 3 рэчы, я думаю, былі. Окей, я записал. Хочу вернуться, ведаешь, вось гэта, можешь як бы больш персоналізаваць, да, я уже слово забыл, калі так больш з сабой размаўляеш, тады словы вымаўлення. Персоналізуй, калі ласка, свой вось удзел, умоўна кажучы, і твае ролі на пачатку, як яна змянялася, вось да чаго ты, там зараз, умоўна кажучы, што ты там робіш? У сэнсе, як бы, твая ось, як ты сябе там вызначаеш, да, у гэтай супольнасці, потому што я запытаў пра супольнасць, і ты кажаш, што гэта супольнасць, да, гэта, мы акцэнтуем менавіта на вось гэту дэфініцыю супольнасці, да, спачатку. І якія твои ролі былі, як яны змяняліся на працягу? І калі пачалося там 19-17 год, і калі там, нагадай, гэты легалайз пачаўся, бо я не Так, гэта пачалося ў 17 годзе. Бач, жыў амаль 10 год, вот распавядзі. Дарэчы, апошнія 2 гады такі дакладна амаль не актыўны, просто іншыя рэчы ў жыцці прыходзяць, і, адным і тым жа займацца ўсё жыццё, напэўна, не вельмі цікава. Можа быць, некаму і цікава, ёсць такія людзі. Мне цікава, я хачу рабіць новыя рэчы. Таму, калі я магу нешта новае яшчэ даць для Legalise Беларусь, напрыклад, зараз я прапаноўваю ім увесці агентаў для таго, каб весці соцсеткі і дапамагчы наладаваць працу па SMM з дапамогай гэтых агентаў, бо у нас не вельмі моцна вядзецца такая праца зараз. Вось, за апошні час я нічога так шмат не раблю. А ў пачатку, гэта амаль усё, гэта, не што амаль усё, в сэнсе амаль увесь спектр задач, да. То бок, конечно, калі ёсць людзі, якія дапамагаюць, це цудоўна, можна дэлегаваць. А так, пісаў прэс-рэлізы, але ёсць і каманда, якая рабіла таксама, нехта браў на сябе адказнасць і гэта рабіў. Розны спектр задач, прэс-рэлізы, арганізацыя правядзення, мадэратарства нейкіх мерапрыемстваў,
арганізацыя гэтых мерапрыемстваў, якраз тое ж запытванне гэтых рэімбёрсментаў, справаздачы для Students for Liberty. Зноў-такі пошук некае дадатковага фінансавання. Ну, от арганізацыя пленэрак таксама. Вось вельмі важна было арганізоўваць пленэркі на месцы, збірацца раз на 2 тыдні, брейншторміць, размяркоўваць таскі і рабіць іх. Ты пералічыў, умоўна кажучы, усе магчымыя такія ролі, да? І гэта было ўвесь час, вось, умоўна кажучы, ці ўсё ж такі быў нейкая, не ведаю, такая больш фокусаванасць, перасамавызначэнне, бо я разумею, што гэта такое ты кажаш, да? Ну, это как бы для мяне абсалютна такое натуральна гучыць, да? Няма, ну, такой вау, да? Вось, да, таму што на пачатку ты робіш шмат, але ці ты адчуў нейкую вось такую, не ведаю, ролевую спецыялізацыю, ці яна адбывалася у легалайзе, ці ўсё ж такі вы там былі такімі многастаночнікамі і все там Не, конечно, была пэўная спецыялізацыя, то бок вельмі важна чалавеку, каб яго патэнцыял выкарыстоўваць у арганізацыі, трэба, каб яго было месца арганізацыі, якой ён, ну, першы ён ведаў, што ён у гэтай сферы, как бы, яго экспертнасць у гэтай сферы вызнаецца, да, і паважаецца. І у нас былі працоўныя групы медыа, працоўныя групы па медыа, працоўныя групы па юрслужбе, там, дзе нейкія юрысты былі далучаны, да, адказвалі на юрыдычныя пытанні. Зараз, бывае, дасылаюць нам запыты па падтрымку юрыдычную, таксама неяк адказваем паціху. Вось, ну, нехта мог займацца там постінгам, напрыклад, ну, нехта фоткі мог рабіць. Ну і гэтак далей. Да, пэўная спецыялізацыя, ну, з'яўляецца у людзей, мы, как бы, супольнасць бачыць, што нейкі чалавек нешта добра робіць, вось, конечно, добра даць этому чалавеку магчымасць больш улады ў гэтай сферы, да, і больш, ну да, прасторы для дзеяння. Напрыклад, у нас Міхась, вот, парень в оранжевай курткі, праводзіў серыю лекцыяў па зніжэнні шкоды. Ён добра фокусуецца, добра ведае пра зніжэнне шкоды, ён зрабіў прэзентацыю, ну, і вот яе паказваў у розных, нават 2 серыі мы такіх зрабілі па Беларусі, мерапрыемстваў, дзе ён якраз праводзіў гэтае мерапрыемства. Мы так ездзілі па краіне. Вот, напрыклад, ён праводзіў мерапрыемства, я фоткал, арганізоўваў, яшчэ нехта дапамагаў. Вось, такое было таксама падзяленне роляў. От ты узгадаў супольнасць бачыць, да, пакуль мы не ўшлі далёка, што значыць супольнасць бачыць? Цікава так прагучала, я люблю такія розныя. Не, ну, лідарства сапраўды важнае, то бок это хутчэй, калі мы праходзім да пытання функцыі лідарства, это так у супольнасці, то, ну, лідары павінны своечасова, як бы, заўважаць, да, што людзі могуць, першае, што людзям трэба ад супольнасці, і што людзі могуць даць этой супольнасці і знаходзіць месца, да? Ну, мы ведаем, часта ў такіх працэсах існуе роля ментара, чалавека, які першыя там 3 месяцы, калі чалавек далучаецца да нейкай супольнасці, задача ментара — гэта вось якраз знайсці месца для чалавека і паказаць, што можа даць супольнасць гэтаму чалавеку. Ну, гэта як бы так фармалізаваная вот роля, якая выконвае тую функцыю, про якую я кажу. Ну, у легалайзе такое было, так? Ты зараз как бы легалайз прыклад, ці нейкі іншы кажаш? Ну, было, але не на фармальным узроўні. Это хутчэй, ну... Так, конечно, тут... Это хутчэй, да, это хутчэй тоже такі там, вот... Ну, тыя, хто, ну... Так, тыя, хто удзельнічаў, тыя, хто... Ну, вот я, мне дакладна, намагаўся ў гэтым накірунку працаваць, каб у нас было больш людзей, каб яны знаходзілі месца і нешта рабілі. Окей. Ну, цікава, вось гэта, да, ты слушна, ну, я как бы ўжо пайшоў у бок лідарства, хачу запытаць, як бы, як гэта, як разумелася лідарства, ну, можаш на прыкладзе легалайза, калі мы ўжо взялі гэты прыклад, да, на ім, як яно разумелася вось менавіта ў гэтай супольнасці, ці, можа быць, нейкую іншую з тых
варыянтаў. Мне менавіта цікава пакуль нефармальная арганізаванасць, да, людзей. Умоўна кажучы, калі там будзе уже нейкая арганізацыя, там, не ведаю, гэтыя рады і гэтак далей, то гэта ўжо іншая гісторыя для мяне. Да? Я хочу, скажы мне, вось як гэта лідарства разумелася ў легалайзе? Так, ну я думаю, что у 17-м годзе, калі яно ўзнікала, ці яно змянялася, можа, там у 20-м уже по-іншаму разумелася, а зараз... Ну, так как, в принципе, створали легалайз спочатку мы со Стасом, то я могу сказать, что мы со Стасом, так, мы просовывали ідею proof of work. Той, хто робить, той вирішає. Да? Тобто, коли ти хочеш нечто зробити, коли ласка роби, каб гэта, ну, не псавала там бренду організації, да? Такі мінімальні потребування, а так, коли ласка роби, мы допоможем, ну и, конечно, когда ты робишь, ты маешь лидерство в этой сфере. Вот. Я думаю, что это вельми добрый принцип працы, принцип организации, grassroots. То есть не то, что есть некая рада, якая сидит там и вырашае, як организация повинна рухаться, и потом некие супрацоўнікі, які это выконваюць. Это добрая схема для уже буйнейших организаций, для организаций на, ну, не на перших этапах развития. А на пачатковых этапах развіцця якраз працуе ось такая хаотычная структура, proof of work, ці duocracy, кажуць, то бок вырашаюць тыя, хто робіць. Ну і таксама, ну, можна сказаць тое, што на пачатковых этапах развіцця арганізацыі дапусціма і нават можа быць карысна, ну, таксама карысна, ну, щоб прызнаваць, казаць пра тое, што ёсць, ну, benevolent dictatorship, да? То бок, грубо кажучи, ну, я там часто, ну, на пачатковых этапах развіцця легалайз Беларусь таксама, ну, я быў у пэўнай ступені дыктатарам, так? Тому што, да, ну, мы про это пагаворым таксама і ў выпадку золака, і я думаю, што гэта вельмі дапусціма і нават, может быть, і патрэбна. Я думаю, трэба для беларусаў сказаць, это патрэбна на пачатковых умовах развіцця арганізацыі, бо калі пачынаць з статуту і з фармальных структураў, то все памрэ ў абмеркаваннях, да? Абмеркаваннях і немагчымасці нешта зрабіць, не прыняць рашэнне. То калі все ж таки это некая маленькая ініцыятыва, першыя пары, да, і заўсёды будуць людзі, якія захочуць проста пагаварыць, і заўсёды ім можна сказаць, ну, давай, зрабі, добра, навошта гаварыць? У нас пакуль што яшчэ няма бренду напрацаванага, у нас яшчэ амаль нічога няма. Яго трэба напрацаваць, так? Так, каб яго напрацаваць, давай, зрабі нешта, і тады будзем, как бы, далей гэтага ісці. Можна ця трохі спыню, тому што я пра гэтый легалайз забуду. Вось ты казаў на пачатку стварэння, вось гэты хаос і гэта діакратыя, да, яна мае, умоўна кажучы, пазітыўны ўплыў. А вось гэта на працягу ўсяго жыцця, вось гэта легалайза, гэты падыход, да? Не. Мы год тому... Спрабуй мне бы так трохі прыклейваць к какому-то прыкладу, тому што я разумею, на ўзроўні абстракцыі я... Але мне цікава... У пачатку, допустим, я рабіў, допустим, больш за ўсіх, так? Людзі бачаць, окей, чалавек робіць больш за ўсіх, яны такія, ну окей, дазваляюць яму быць дыктатарам. Калі чалавек перастае рабіць больш за ўсіх, так? То, ну, і ці проста з часам пачынаюцца пытанні, так, як прымаюцца рашэнні. Могуць узнікаць нейкія канфлікты, якія не былі до конца вырашаныя, ці нейкія больш глыбокія канфлікты уздымаюцца. І тады якраз час фармалізавацца, час ствараць некую фармалізаваную структуру кіравання, да, каб все было празрыста. То калі у вас вы папрацавалі, допустим, новая супольнасць, папрацавалі паўгады, год, допустим, ну, умоўна, і, ну, хутчэй за ўсё у вас з'явіцца момант, калі лідар не дасочыць і нехта за супольнасцю будзе мець, ну, ці то крыўду, ці то нейкая несказанасць. Конкретно про легалайз скажаш, што было так? Не, ну, легалайза было напростовые, как бы, люди напростово, в принципе, да, ну, хотели уже пераходзіць да... Ну, і я хацеў таксама, тому што я бачу, што ў мяне няма часу укладацца так эмацыйна і часам у гэта, у кіраванне арганізацыі. І таму быў праведзены агульны сход, была абраная рада. Ну, але, на жаль, вот, як бы, як часта таксама здараецца, 2 года прайшло, новая рада, і не зроблена амаль нічога. Самыя неактыўныя гады за ўвесь час легалайз Беларусь, гэта апошнія 2 гады
з моменту, калі была прынятая рада. Вось. Але Хочаш сказаць, што за 17-го года у 23-м ці 24-м годзе быў першы год, калі гэта супольнасць вырашыла неяк фармалізавацца. Так, ну мы 17-20 год самы актыўны, 19-й, потым 19-й Молодзеўбол з'явіўся, таксама людзі далучыліся да Молодзеўболка, рабілі там разам рэчы, потым 20-м ведам, што адбылося. Потым мы пашлі адраджацца там. Чу да 20-го трохі. Ці да гэтай 3 гады, да 20-го года, была прагрэс, нейкая, назовем так, эвалюцыя вось гэтага лідарства. Пачакайце, так, конечно, я забыл. Конечно, у нас была рада. Рада, і мы працавалі па такім прынцыпе. У раду можна, раду складаецца з 5 чалавек, у раду можна са згоды рады прапанаваць некаму зайсці, і выйсці. Грубо кажучи, было 5 чоловік. Нехто виходить, нехто заходить. І, але... Такий костяк, да, который мог там... Але гэта было без выбору. Тобто, фактично, гэта, все ж таки, гэта, то, що контролювалася, так, ці сачилось, я сачив за тим, каб неактивні люди з ради заходили, а ті активні, які були довгий час не у раді і були активні, і на рад заходили. Я просив просто тих, хто у раді нічого не робить, просив їх, давай замінимо тебе на іншого чоловіка, і таким чином ми працювали. Але потім, знову ж таки, почалися люди такі, як це не зрозуміло, як працює рада, це не зрозуміло. Ось, і ми зараз перейшли, у нас з'явився статут, зараз у нас, в принципі, голосуємо всі просто, всі сябри голосують, і це може працювати таким чином. Але це вже не потрібно. Зараз ми можемо вже працювати по новому стилі. Тобто один чоловік, один голос, може бути це для партії добре, для певного типу організації, де ми кажемо, що кожен чоловік є все одно один голос, так? Але гэта не для ўсіх арганізацый пасуе. Гэта пасуе для, можа быць, партый, выбараў у краіну, дзе мы ўсе носьбіты правоў, маем один голас. Але не для ўсіх. То бок, напрыклад, я прасоўваю ідэю, каб людзей было столькі галасоў, колькі напрацавалі. Так? То бок, чым больш ты працуеш, грубо кажучы, у арганізацыі, укладаешься, не працуеш, а укладаешься сваімі сіламі і часам, ты можаш, у тебя павінна быць права голосу у арганізацыі. І такім чынам гэта можа быць больш цікава для людзей, якія гатовы больш укладацца, чым проста быць там шаговымі мембрамі. Вось. Добра, што я зразумеў, да, з тваёй расповеды, што на пачатку я так зараз распавяду, а ты можаш тут дзесьці скарэктаваць. Мне цікава, вось гэта ведаеш, такая прагрэс, да, як гэта ўсё ідзе. На пачатку сустрэліся два такіх энергічных чалавека, пачалі вось гэту тэму актуалізаваць, да, который легалайз, вось, і людзі пачалі далучацца. Але вось гэты касцяк складаўся з двух людзей. У нейкі момант пасля 17-го года, там, не ведаю, за колькі год з'явілася вось гэта такая рада, которую... За першы год, так. Ага, окей, за першы год стварылася рада, якую кантраляваў, у прынцыпе, ты, не ведаю, ці твой калега... Не, в раді просто люди самі маглі, у нас было, просто, контроляваў, і рада, яна, вот, і у нас была. Я маю на увазі колькасна, структурна. Колькасна, не, я хутчэй не кантраляваў, я хутчэй слова неправільнае. Я сачыў, каб, гэта рада выконвала тую функцію, для якой яна прызначаецца, так? Каб гэта было група, саб-група з усёй супольнасці, людзей, якія найбольш актыўныя, найбольш адказныя, і меркаванне якіх найбольш важнае для будучыні развіцця супольнасці. Так? Просто трэба заўсёды мець такую групу апдейт, да, абноўленыя, гатовыя да абмеркавання нейкіх пытанняў, скандалаў, праблемаў і гэтак далей. У асноўным, канешне, это карысна для абмеркавання нейкіх праблематычных сітуацый. Не ў гульным чаціку это все абмяркоўвалася. Я, магчыма, слова недакладнае выбраў. Окей, гэта сачыць за эфектыўнасцю, за спраўчасцю. Я сам сказаў кантроль, так. Ага. Гэта за спраўчасцю. І гэта вось структура такая, яна паказвала, гэта была такая вось мадэль лідарства, да, вось гэтага легалайза, якое прайшло праз час, і вось 2 гады назад, да, вырашылі, што гэта мадэль ужо не адпавядае патрабаванням часу, і адбылася вось гэта фармалізацыя, правільна? Вось я так разумею?
Да, прычынаў шмат, чаму адбылася фармалізацыя, ну, тому што как бы уже есть нейкія напрацаваныя рэсурсы, і аддаваць іх просто без структурную нейкую плаванне, это, ну, было б разумней, як бы гэта кантраляваць з дапамогай, то бок калі ўжо ты нешта зрабіў, ты не хочаш, каб гэта загінала, лепш, каб гэта кантралявалася з дапамогай нейкіх фармалізаваных правілаў. Да, то бок не тое, што там вось зараз нехта ад імя Беларусь Беларусь пачне там абмазвацца чырвона-зелёным сцягам, напрыклад. Ну, грубо кажучы, для такога, да. Не, ну, і для таго, каб все-таки была празрыстасць, як рада гэта абіраецца, таксама гэта была адна з задач, якую вырашала гэты пераход. Ну і плюс мы хацелі перайсці все ж таки на гэтую электронную сістэму кіравання Гандикэмп, про якую я яшчэ не расказваў, але тое, пра што я ўжо 10 год таму з'явілася гэта ідэя. Вось якраз калі мы стваралі яшчэ першую арганізацыю ствараў, то стаю разам з Алінай Нагорнай і Элісем Лагнецом, Дзея называецца. І тады мне прыйшла ідэя вось такой электроннай сістэмы кіравання арганізацыяй. Добра, мы яшчэ прыйдзем к этому. Я хочу гэта все-таки, ведаеш, мне так один кейс, і я люблю погружацца ў гэты кейс, каб он раскрыў розныя бакі. Окей, і зараз вось гэта легалась зарэгістраваная нейкая арганізацыя, фундацыя? Не, мы не зарэгістраваны, не. Окей, усё ж таки гэта захавалася супольнасцю, просто структурна вы себе як бы пераварылі. Так, ну фактычна статут не абавязкова ідзе разам з рэгістрацыяй. Статут это просто нейкая канстытуцыя супольнасці, нейкія прапісаныя правілы працы супольнасці. Яе можна прымаць, і мы прынялі без нейкай рэгістрацыі. Калі ідзе пытанне, у чым адрозніваецца і навошта ўвогуле трэба рэгістрацыя, то тут адказ вельмі просты. Регистрация потрібна для того, каб платіць падаткі і прымаць гранты. Да? Ну і в принципе, там, калі вы хочаце прымаць там аплаты праз банкаўскую карту, напрыклад, ну там таксама гэта вельмі часта гэтага ўсяго можа пазбегнуць. Бо калі вы думаеце над стварэннем арганізацыі, першая рэч не можа быць, ці другая рэч это не рэгістрацыя. Ну, хаця для некаторых это можа быць і рэгістрацыя. Да? Калі гэта нейкі там вот, так сказать, у нас ведаем зараз ствараюцца шмат тых летучих фондаў, в сэнсе фондаў, якія на один ран, под один ран ствараюцца, просто тому что вот я с кім-то там потусавался на еўрапейскім нейкай тусоўцы, вот яны прападавалі грошы, але трэба, каб это все правильно выглядала, мы ствараем фонд і праводзім для грошы праз гэты грант, потым фонд закрываем. Такое таксама адбываецца, ну гэта не вельмі адносіцца да грамадзян супольнасцю і грамадзянская і вот. Окей. Ну, ведаеш, я могу так сказаць па свайму досведу, што, напрыклад, вось калі ў далёкіх 2000-х я ладзіў такую супольнасць «Забей», да, яна была прысвечана там выданню такого, сам выдат ЗІНа, і арганізацыі такого нефармальнага футбольнага турніра па Беларусі. І мы праіснавалі без рэгістрацыі ўвесь час, і гэта было паспяхова, ну, на мой погляд, і не толькі мой погляд, гэта было супер паспяхова, і не патрабавалася ніякіх вось гэтых рэчаў. Ну і таксама, каб гэты таксама кірунак размовы, што ты распавядаў пра нейкі, напрыклад, ініцыятыва шукае фінансаванне і грант, да, ну, няма тут пытанняў, што вось гэты ad-hoc падыход, ён, ну, як ты яго там назваў, я ўжо дакладна не скажу, але вось гэты ad-hoc па справе, па праблеме, па выкліку, да, ці па нейкаму мэце, которая ўзнікае праз вось гэтую, называем так, злучанасць, да, людзі злучаюцца, калі новая канфігурацыя людзей знікае трошки іншая мэта, хаця ў рамках пэўных каштоўнасцяў, да, і гэта все немагчыма апісаць там за год ці за два, да, таму з гэтым тут цалкам згаджаюся. Я хочу трохі вярнуцца вось у гэту дзею. Дзея ж уже няма дзеі, да, вось гэтай з'явы няма, да, няма. Вось яна ніяк не прысутнічае. Можаш так апісаць, чаму яна знікла, што было як бы прычынай так вось як бы структурна, як яна ўзнікла? Можа, да, трохі як бы апішы гэту з'яву. Мне падаецца, пра яе не шмат людзей ведаюць, і было б вельмі цікава і гістарычна даведацца, і вось гэтая маторыка у плане, ці гэта была супольнасць, і адразу как бы выйшлі на какие-то больш фармальныя рэчы, да. Не, мы спрабавалі зарэгістравацца, мы праводзілі агульны сход, но регистрации остается все ж таки не зарегистрированная организация на данный момент. Ну, потому что у меня з'явилися новые меты, які я лічыў таксама вартымі дзейнасці.
да, это я кажу про тему 328, про праблему таго, што я лічу гэта найвялікшай праблемай у нават, ну, зараз можа быць палітвязня, гэта найвялікшая праблема ўсё ж такі. А да таго вот валу палітвязняў да 20-го году гэта было самай вялікай праблемай беларускага грамадства. Добра, але дзея, у меня пытанне было пра дзею. А дзея, ну, лідарства дзеі, яно не падтрымлівала тое, каб мы працягвалі дзейнасць па тэме 328 ад імя дзеі. Ну, і все. Чаму дзея знікла? Таму што я зайшоў, і зайшла я яшчэ адзін чалавек зайшоў, якому таксама не падабаўся такі падыход. Ну, не будзем назваць імёнаў, я ўжо іх назваў, але, ну, вось так вось. Знікла працоўная сіла, так сказаць. Зніклі тыя людзі, якія будуць нешта рабіць, таму знікла дзея. Добра, а колькі яна праіснавала па часу? Пару год. Ну, мы зрабілі там, можа, мерапрыемства 20, невялікая ініцыятыва. Окей, там не атрымалася як бы сабраць дадатковую, назовем так, энергію, каб яно магло існаваць нават калі хтосьці сыходзіць, так? Ну, так. Не было актывістаў, якія б гатовы былі так укладацца, як укладаліся мы і я. Да, бо все это шмат, это просто, ну, это вельмі шмат высілкаў, і табе трэба, ну, я вот в гульні не гуляю, там, да, рэдка хожу, там, хаця б, карацей, шмат рэчаў я пропускаю в этом жыцці, да, праз тое, што я заняты гэтымі супольнасцямі. Ну так, я разумею. Трэба адмовіцца ад пэўных заняткаў і схаваць час для іншых. Так, дакладна. Глядзі, я хочу вернуцца к этому дыктатару. Я гэта трошки інакш апісваў, але гэту з'яву... Опс, кудысьці знік, да? Окей. Я гэту з'яву таксама апісваў, толькі назваў яе трошки інакш, але вось гэтага дыктатара і іерархіі, да, я хочу гаварыць. Гэта значыць, у прынцыпе, ты дапускаеш, што у такіх, назовем так, нефармальных групах, да, вось гэтых grassroots, да, которые ты назваў, у іх магчыма пэўная іерархія, так? Ну, конечно. Магчыма. Вось, і гэты дыктатар, который на пачатку існуе, да, ён ці яна, не ведаю, ці гэта... Не заўсёды так. Можа быць і па-іншаму. Гэта проста адзін з вельмі папулярных шляхоў, калі аднаму чалавеку вельмі гарыць, і ён усё цягне. І ці там 2 чалавекі. Але можа быць і 3 чалавекі. Могуць і 3 чалавекі, асабліва калі яны сябры, яны могуць, как бы, просто калі ўжо некалькі чалавек пачынаюць, то вельмі ж складана пачаць рухацца, таму што ў кожнага сваё эго кожны хоча зацвердзіцца, кожны хоча, каб было па-іхняму. І гэта вельмі ж, ну, запавольвае працу, там, на дзейнасць на першых этапах. Вось. Ну, але ўсё-таки можа быць калектыўным, так? Это все залежыць ад таго, таксама, якая мэта, бо бывае, ініцыятывы якраз і існуюць з мэтай, каб проста сабрацца і пагаварыць, то бок, да, просто каб людзі маглі сабрацца, і сам працэс пошуку агульнага некага рашэння, гэта ўжо ёсць мэтавая актыўнасць, да, ну, то бок, што это як сам працэс, гэта мэта, да, такое таксама бывае. А бывае наадварот, бывае, што працэс это проста працэс, і ніфіга не мэта. То бок, ну, могуць быць розныя варыянты, і так можа быць. Окей. А вось гэтую іерархію ў супольнасцях можаш апісаць на якіх-небудзь прыкладах? Ну, колькі... Іерархія, звычайна, гэта размова пра ўзроўні, да? Вось пра пэўныя ўзроўні. Хтосьці там наверсе, хтосьці ніжэй, а хтосьці зусім нізка, да? Вось. І у твоей практыцы удзелу вось у гэтых аб'яднаннях, супольнасцях, якая максімальная была вось гэта колькі ступеней было максімальна, да? Ось, і можа ты нейкія прыклады ты можаш апісаць з тваім удзелам наверху ці з тваім удзелам? 4 ўзроўні. Верхні ўзровень гэта рада. Колькі ўзроўняў? Ну, 4 ўзроўні. 4, окей, 4. Вот такія, ну, хаця як, это калега жа можа быць 3.
3. Это калі пра чацікі. Ну, то бок, калі без чаціка, без публічнага, да, то першы это рада, просто рада, то бок тыя, хто якраз кіруюць арганізацыяй. Другое, гэта, допустим, можа быць кола сяброў арганізацыі, будзем выдзяляць іх ад прыхільнікаў. Вот, напрыклад, у ЗБС, у іх ёсць статуце адрозненне. ЗБС за адзіночныя беларускіх студэнтаў. Так вось у іх ёсць, ці у моладзевага блоку, ёсць прыхільнікі і сябры. То бок, допустим, сябры могуць быць тыя, хто фармальна з'яўляецца часткай арганізацыі, плоці сяброўскія ўнёскі, да? У іх можа быць чатик сяброў, это другі ўзровень. Можа быць чатик прыхільнікаў, гэта проста людзі з кам'юніці, чатик кам'юніці, што называецца. Гэта мы называем супольнасцю, але гэта толькі трэці ўзровень, да? То бок для нейкага шэраговага ўдзельніка супольнасці яшчэ будзе 2 ўзроўні вышэй, можа быць 2 ўзроўні вышэй. Ну, вось, ну, можна казаць пра нейкі публічны чатик, но это, ладно, это не да тэмы. То бок 3 ўзроўні мы вызначылі. Окей, цікава. Хорошо, ну, цікава, да, тому що, ну, ведаеш, калі кажуць, напрыклад, пра супольнасць, чи супольнасць гэта толькі вось гэта сябры, якія разам, да, і, ну, як бы на такім, назовем так, на больш-менш гарызантальным узроўні фарміруюць там, не ведаю, каманду, ці фарміруюць ядро, касцяк там і гэтак далей. Не, это машына. І, дарэчы, все ж таки 4-й узровень таксама варта дадаць, бо ёсць у Legalise Беларусь такое. 4-й узровень гэта публічныя каналы камунікацыі, людзі, якія іх чытаюць і каментуюць. Яны таксама з'яўляюцца часткай супольнасці, бо яны, ну, сочаць, яны чытаюць, яны каментуюць, але іх не дадалі просто в чатик кам'юніці. Ну, тому што кам'юніці, там лишь людзей, які мы з імі побачилися уживую, мы их сустрели, мы их дали в чатик, уже некий есть персональный контакт. То бок 4 уже ўзроўні можна нават вызначыць. Ну, цікава. Ну, насамрэч, гэта цікавае вось як бы разуменне нават іерархіі, да, яно можа быць праз прызму розных досведаў, да, вось, як я разумею, твой досвед звязаны больш з будовай такіх нефармальных груп, да, і там калектываў, да, нейкіх вялікіх, і у цябе так як бы аб'ёмнасць вось гэтай іерархіі так бачыцца, да, таму што калі, напрыклад, запытаеш вось гэтых людзей, якія працуюць у гэтых вялікіх кампаніях, да, і гэтак далей, у іх візуальнасць вось гэта как бы сусвет іерархіі будзе зусім іншы, да, ну, у сэнсе, што ты вот как бы цэлыя праслойкі назваў, да, якія як бы неяк узаемадзейнічаюць і штосьці там прыносят. І наогул гэта мяжа, ведаеш, как бы, дзе супольнасць мае мяжу, да, дзе вось скажет вось гэты дыктатар, ці гэты касцяк, да, дзе мяжа пачынаецца і завяршаецца, ці ўсё ж такі ёсць нейкія іншыя крытэрыі для разумення мяжы вось гэтых супольнасцяў, да, там, не ведаю, гэты дзея, 328, да, Legalise, вось гэтыя штукі. Як вось гэта мяжа там... Ну, шырокі панятак, я ж кажу. Мяжа залежыць ад таго, як мы вызначаем. Калі панятак шырокі, значыць, мяжу можна паставіць, і можна некалькі меж паставіць у розных месцах. Але калі казаць пра больш вялікія арганізацыі, на жаль, у меня пакуль што не атрымалася стварыць такую арганізацыю, але да гэтага імкнуся. Ну, ёсць размеркаванне роляў. І вось дальше хожу в універ, вельмі цікавую там нарэшце распавялі пра класіфікацыю якраз арганізацый па ўзроўню зреласці. І калі мы паднімаемся па ўзроўню зреласці арганізацыі, то мы можам выдзеліць якія ролі. Мы можам выдзеліць роль product owner, то бок у выпадку арганізацыі грамадзянскай супольнасці гэта можа быць нейкая рада. Але таксама ёсць project manager, то бок той, хто выконвае, да, другая роля. Яна будзе адрознівацца ў больш буйных арганізацый, нехта асобна, то бок, напрыклад, будзе савет дырэктар, там нейкі савет дырэктароў, напрыклад, да, якія не працуюць или якія прымаюць рашэнні па тым, як будзе развівацца арганізацыя, як яна будзе на стратэгію, да, там. І ёсць таксама проект-менеджеры, якія не ўплываюць як бы на стратэгію, яны хутчэй ўплываюць на выкананне, карці тых, хто выконваюць. І вельмі якраз вялікая праблема малых арганізацый, да, і беларускіх арганізацый, што людзі не ведаюць пра тое, што гэта розныя ролі насамрэч. Яны неспроста, да, у арганізацыі, якія маюць гэтыя ролі асобныя, яны лічацца больш зрелымі. Да, таму што, ну, яны дазваляюць пазбегнуць канфлікта інтарэсаў пэўнага, да, калі чалавек, ну, адначасова і, да, і
калі чалавек адначасова атрымоўвае грошы і там фандрейзіць, напрыклад, і карацей з'яўляецца сам чалавек арганізацыі такой ёсць. Ён атрымоўвае грант, ён яго і на сябе траціць, і ён нешта робіць. Да? То гэта менш эфектыўна. Менш эфектыўна, гэта проста паказаным досведам праз тое, што ёсць канфлікт інтарэсаў. З аднаго боку чалавек як супрацоўнік сябе ж, да? ці фонд, ці праекта, супрацоўнік праекта. Ён хоча, як і любы супрацоўнік, хоча, каб яго кошт працы каштаваў як мага вышэй. Гэта значыць, што зрабіць тую працу, якую патрабуюць, ці мінімальную колькасць працы, в прынцыпе, да, зрабіць тую працу, якую патрабуюць, як мага хутчэй, да? Каб яго была праца, да? Але пры гэтым яго было яшчэ час на нейкія іншыя рэчы. А з іншага боку, гэта чалавек, які дырэктар, да? Ён і в раді нібыта арганізацыі. Ён бы сам вырашае, на што фандрейзіць і як гэта грошы траціць. То бок, і часта гэта прыводзіць да таго, што гэта людзі проста бяруць тыя грошы, якія ім даюць, і робяць тое, на што ёсць прапанова. Да? І робяць гэта неэфектыўна, а робяць проста для таго, каб засвоіць грант, каб фармальна справаздачыцца па ўсіх KPI. Ось, а калі ўзнікае, ёсць такія, дальше вясна, напрыклад, по-моему, вясне ёсць такое, хаця там таксама, по-моему, атрымоўваюць у радзе некаторыя, як мінімум, людзі грошы. Але гэта рэдкая рэч, можа быць нейкая, бізнес-асацыяцыя, неяк там, можа быць нешта такое. Я кажу пра тое, каб была нейкая незалежная рада, да, якая не атрымоўвала грошай з-за праекта, якая не была б павязана і залежала ад грошай гэтай арганізацыі, якая проста ад сэрца, ад чыстага сэрца, ад сваёй прафесійнасці і экспертнасці могла даваць прапанову, удзельнічаць у вырашэнні кірунку развіцця арганізацыі. І потым былі б якраз тыя проект-менеджеры, людзі, якія наймаюцца ўжо, і якія робяць тое, што ад іх патрабуе якраз рада, а не праект. І такім чынам, і беларускія арганізацыі, якія атрымоўваюць тыя грошы, яны маглі б насамрэч быць больш эфектыўнымі, бо была рада, якая кантралявала тых, хто выконвае гэтыя таскі. І гэтыя людзі, якія выконваюць гэтыя задачы праектныя, яны не маглі сказаць: ад мяне нічога не патрабуецца. Вось у праекце напісана, вот такія у нас аутпуты. Я іх зраблю, і все, больше рабіць нічого не буду. Глядзі, пакуль, як я разумею, мы тут выступілі яшчэ на адзіную праслойку, да, там, вот, умоўна кажучы, што такое эфектыўнасць, да, насамрэч, праз прызму, вядома, я гляджу праз прызму супольнасці, да, вось праз прызму, напрыклад, камерцыйнай арганізацыі у капіталізме сучасным, да, то вядома, тут мы маем пэўныя там такія стрыжневыя мэты, там эфектыўнасць, да, там прадуктыўнасць, ахоп рынка, і мы на гэта працуем, да, але вось пра супольнасці цікава, ці гэта пераносіцца. Я просто хочу заўважыць, што у нас уже больш за гадзіну, я звычайна гадзіну, да, камунікую. Мы можем пашырыць яшчэ на хвілін 10, ось, але трэба как бы дакладна в каком-то таким нейкіх рамках. У мяне ёсць пытанне вось датычна гэтага золку, які ты вось зараз год, да, перажываеш, і мне б цікава было, каб ты параўнаў, ці штосьці змянілася ў параўнанні з іншымі супольнасцямі, якіх ты ўдзельнічаў, і што не ведаю, может быть, заўсёды штосьці унікальна там будзе, напрыклад, як прастора ты можаш выдзеліць, яшчэ штосьці, але менавіта ў дынаміцы гэтага ўтварэння, да, гэта па сутнасці, што, чаму яно ідзе, гэта супольнасць, гэта ўсё ж такі, вот, як ты называеш, персанальны праект, як гэта... Не, які персональны праект? Я думаю, адрозніваецца, бо у камандзе, у ядравой камандзе ўжо больш, зрелыя людзі, дасведчаныя актывісты, і не трэба нейкага, нават без нейкага стратэгічнага планавання, да, без нейкіх, у нас ёсць місія, але у нас няма, як бы, можа быць, дрэнна, што, але людзі робяць нешта сваё самі, і гэта не патрабуе аніякага удзелу, скажем, там, мяне ці нейкай рады, таму што ёсць ресурс, гэта прастора, гэта тое, што на ёй, тое, чым можна карыстацца, і людзі карыстаюцца з гэтага ресурсу, да, і гэта стварае таксама супольнасці, што людзі могуць проста самі прыйсці і карыстацца, і не трэба нічога планаваць, не трэба прапісваць планы, да,
То бок напэўна ўсё ж таки Золак гэта такі рэсурсны цэнтр, я б сказаў, так, і супольнасць. Ось. Умоўна кажучы, такі інкубатарчык, у якім можа штосьці завязацца, да, ось Так. з гэтага ўсяго. Так. Окей, а вось па дынаміцы менавіта калектыва, стварэння, як разумею, ты там дыктатар пакуль, так? Не, ну, глядзіце, мы зараз падаліся, дарэчы, на грант, праз месяц будзе вынік. І калі грант — это выключна на аренду прасторы, і 250 евро адміну прасторы, які будзе сидзець, прыбірацца тут, падапамагаць людзям. Ну, это вельмі эфектыўнае было бы расходаванне еўрапейскіх грошай. Мы ведаем, што яны там выдзяляюць мільёны, куды гэтыя мільёны ідуць, я не ведаю. А вот выдзеліць на Золак, прабачце, 20к на год, я думаю, это будзе вельмі эфектыўным укладаннем гэтых сродкаў. Просто тому, что мы тут, ну, я, например, повернут на эффективности, да, я хочу, чтобы все было максимально эффективно. Вот я приехал, долго подорожничал, зараз тыдзень сяжу на новых агентов. Зараз агенты могут постить, могут так поскарать деятельность организации, что я просто прифигел. И тады, калі гэта падтрымаюць, тады мы уводзім якраз коллективное кіраванне праз сістэму Гандикэмп, магчыма, нават з узважанымі галасамі, бо галасы будуць залежаць ад той колькасці справы добрай, якую ты зрабіў на прасторы. Вось, то бок, ну, а пакуль што я тут, у мяне няма проста іншага месца, дзе жыць, так? То бок я папросту тут жыву, і, ну, как бы, ты разумееш, так? То бок это не так проста жыць у публічным месцы, так? Ну, і в іншай краіне, так, як разумею. Напалову, ну, в іншай краіне, у Літве. Але жыць напалову публічным месцы — гэта складана. І, конечно, я так все ж таки патрабую, каб найперш мае патрэбы як жыхара просто былі выкананы, каб я меў сваю прыватную прастору, там, ну, мінімальна нейкія рэчы. А па астатнім у нас вырашаюць, ну, вот па дызайну, напрыклад, у нас дызайн-дырэктар вырашае там па дызайне. Плюс ёсць іншыя людзі там па камунікацыі, якія якраз збольшага вырашаюць гэтыя рэчы. То бок я могу просто па дызайне ніколі, напрыклад, нічога не пушу, да, то бок, ну, я хутчэй займаюся па такіх рэчах, ну, карацей, які ўплываюць непасрэдна на якасць і на магчымасць спакойнага жыцця тут. Як настрой, а вось спачатку, калі гэта стваралася, і зараз, што змянілася вот менавіта ў плане настрою, да, такога псіха-групы, да, калектыва, які, ці каманды, як ты называеш, да? Якая дынаміка настроя адбылася? Яна заўсёды адбываецца, чаму я пытаю, потому что она не может быть тое самае, як была, так і сказаць, ну, тое самае, як было год назад. Што-то змянілася, цікава, як яна змянілася? Ну, у нас зараз больш людзей прыходзіць. А сама псіхалогія, вось такой як бы настрой, да, вось як ён, што ён? Ну, я думаю, людзі пачынаюць, па-першае, разумець, што тут не будзе ніхто іх падцягваць, што гэта проста хутчэй рэсурсны цэнтр. І мы самі вызначыліся, што мы, ну, часта прыходзяць, пытаюць, а у вас есть чалавек дапамагчы нам там з мерапрыемствам? Дарэчы, будзе, калі будзе адмін, вот такі стацыянарны, мы гэта ускладзем на яго функцыю. А так, ну, людзі пачынаюць разумець, што ад іх залежыць, в прынцыпе, што будзе вісець на сценах, што будзе адбывацца. І самі людзі вкладаюцца, прыносяць нейкія рэчы, не толькі мы тут каманды, але проста нейкія беларускія актывісты прыносілі нам рэчы розныя. За гэты год, ну, даволі прыемна. Ну, гэтага не было, так? Ну, было ў меншым аб'ёме. Окей, карацей, аб'ём. Окей, то есть колькасна эмоцыя, настрой захаваўся, колькасна ён павялічыўся, да, наколькі я? Ну, настрой, я б казаў про то, што мы самі хутчэй разумеем, што мы, да, і што мы можам реально якую вартасць прадастаўляць, з улікам таго, што тут нехта жыве, да, допустим, будзе жыць. Ну, просто і это ж все з пункту гледжання эфектыўнасці, да, таксама будуецца. Простое, што у нас не было грантаў, і я ввогуле хацеў, каб это было цалкам без грантаў. Але, на жаль, паходу гэта вельмі складана. У выпадку беларусаў у Літве, у Вільні,
то бок просто на літоўскую, хаця ну не, мы все ж таки імкнемся да гэтага, і зараз з агентамі все ж таки я все-таки яшчэ спадзяюся, што за бліжэйшы год, калі нас падтрымаюць, мы, ну і нават калі не падтрымаюць, мы выйдзем у нуль, але просто ну мы тут намагаемся здаваць то в аренду, так, памяшканне. Але зараз у літоўскім грамадстве такі хейт у дачыненні да беларусаў, што гэта вельмі цяжка, да? І напрыклад, калі нават нехто здымаў, якая моладзь літоўская здымала, ну моладзь такой тут устроили срач, просто, ну яны это был вандалізм, там Путін написали на стенах, ну то бок просто літоўская аўдыторыя складана, да, не про то, не про просто простое, што мы беларусы. Я тут на дзяржаўным узроўні ідзе хейт. Таму з гэтага пункту гледжання таксама складана, бо не так шмат беларусаў вельмі. Але ну намагаемся, у нас вельмі дыверсіфікаваныя крыніцы паступлення. У нас ёсць мемберскія сяброўскія ўнёскі. У нас ёсць аренда мерапрыемства, мы здаем беларусам, ці не беларусам таксама. Это могуць быць дзённыя мерапрыемствы, пагадзіннага, это могуць быць начныя мерапрыемствы. На Airbnb мы таксама здаем. Таксама час ад часу у нас такі падпольны бар, таксама прадаем. У нас шмат крыніц фінансавання, да? І гэта добра, гэта спрыяе ўстойлівасці. І можна іх пашыраць. Я думаю, што можна будзе за бліжэйшы год выйсці, ну, калі не 0, то хаця там 75%, да, пакрываць самастойна, бо амаль 0. Вось. Ну а так, калі не, то папросту гэта патрабуе дадатковых прыватных ахвяраванняў. Гэта таксама праца. Арганізацыі таксама гэтым займаюцца. Яны ідуць да людзей, які могуць дазволіць сабе разова там закінуць штуку, ці кожны месяц закідваць па $100, па 200, там, допустим, да. Такія людзі ёсць, і просто задача іх пераканаць, бо гэта таксама выканальна, ну пакуль не дасягнута. Добра, я зразумеў. Шмат выклікаў. Добра, тут уже наш час насамрэч прыціснуў. У мяне... Ну, дорага, слухайце, у нас на Золуку 1300 каштуе аренда і 300 евро каштуе электрычнасць у сярэднім. Бо 1600 евро трэба ў месяц як бы знаходзіць. Не так складана, не так проста. Не, ну, няма пытанняў, я разумею, што гэта такое. Тут, ведаеш, у нас час скончыўся, да, мне, конечно, узнікла такая целый глобальны пласт. Вось ты мне пра эфектыўнасць гэта распавёў, плюс яшчэ там пра гэтыя AI-агенты і вось гэту інтэракцыю, да, і у меня цэлы такой маленькі сусветик узнік у галаве, да, з тэмамі, якія б я хацеў. Можа быць, не ведаю, калі табе будзеш, ты будзеш свабодны, ці там цікавы будзе такой фармат, як у нас сёння адбываецца, у будучым пагутарыць менавіта па гэту, назовем так, працяг супольнасці па-за людзьмі, да, вось гэта менавіта аддача некаторых там, ну, ці менеджерскіх, кіраўнічых функцый. Я думаю, я буду гатовы праз пару месяцаў па выніках вось таго, што я зараз раблю, пагаварыць, бо я вельмі ўражаны тым, чаго атрымалася дасягнуць за пару... Ну, я разумею, зараз такое чараванне гэтымі усімі AI, да, я даволі кансерватыўны гэтым, але мне тэма цікава у плане дынамікі, ось, ну, дынамікаў розных, да, як што гэта адбываецца з калектывамі у такім выпадку, ось, і магчыма, я да цябе пастучусь дакладна. Вось, але у меня, в прынцыпе, я не буду больш задаваць пытанняў, может быть, ты штосьці хочаш яшчэ сказаць, што я не запытаў такое лаканічна, да, вось, і будзем уже скругляцца, вось, можаш зараз, вось, маеш той час, скажы, і будзем там уходзіць у скругленне. Я хочу сказаць, што супольнасці гэта весела, гэта цікава, бо людзі гэта цікава, людзі гэта класна, і гэта паказвае навука, што быць побач з людзьмі гэта карысна для здароўя, і людзям, і жывёлам. І ў канцы жыцця таксама, што паказваюць даследаванні доўгатэрміновыя, людзі успамінаюць не пра тое, там, на якіх яны Феррарі ганялі, а пра тое інтэракцыі з людзьмі, якія ў іх былі. Таму вылазьце з кампутараў, вылазьце з гульняў, вылазьце з соцсетак і стварайце супольнасці. Бо гэта вельмі цікава, класна і карысна, бо гэта заўсёды таксама і рэсурсны цэнтр, які можа цябе падтрымаць у цяжкую хвіліну. Окей, дзякуй вялікі. Ось, і, ну, я тут зараз яшчэ некалькі словаў буду на развітанне распавяду слухачам. Пётр, дзякуй за размову. Насамрэч, шмат новых пытанняў у мяне паднялася, я пачынаю на іх думаць. Ось, таксама пра гісторыі, які ты распавёў, пра сваю дынаміку. Вельмі канцэнтравана, насамрэч. Я думаю, слухачы таксама будуць даволі доўга гэта пераварываць. Ось, і будзем у кантакце. Дзякуй, Міхась. Было прыемна. Да пабачэння. Пакуль.
Оу. І ну як вам? Будуць пытанні, пішыце, калі ласка, ў каментарах. Вось мне вельмі цікава, таму што насамрэч апошні вось гэты тэма з AI, ой, яна патрабуе яшчэ нейкага пераварвання і рэфлексіі, бо зараз гэта такое і моднае слово, і ачараванне, і шмат усяго ідзе ў той кірунак, але супольнасці існавалі яшчэ калі не было пісьменнасці, і існавалі калі ёсць пісьменнасць, і канешне же будуць існаваць калі ёсць гэты штучная інтэлігенцыя, да, штучны інтэлект. Вось калі ласка, сачыце за маімі анонсамі. Вось я буду выкладаць нейкія анонсы, магчыма, у выглядзе відэо перад пачаткам маленькіх сезонаў. Вось да, нагадваю пра сваю кнігу. Ось бачыце яе таўшчыню. Набывайце, яе можна набыць на buymeacoffee.com, так, талаш, спасылка ёсць у апісанні гэтага стрыма. Таксама, ну што рабіць? Пішыце мне, я заўсёды адкрыты для тэмаў прысвечаных супольнасцяў, і будзем на сувязі. Усё, пакуль.